Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Вольга Цвік. У эфіры навіны час мясцовы і сёння ў выпуску. За бяспеку разам. Маладзежна сустракала акцыю да 110годдзя беларускай міліцыі. Марафон ідэалагічных мерапрыемстваў з канцэртамі і лакацыямі запусціла Міністэрства ўнутраных спраў. Уборка перасягнула экватар. У Маладзешынскім раёне ўжо убрана больш чым палавіна плошчаў зерневых і зернебабовых культур. Мяч на поле. На гарадскім стадыёне ў парку Перамогі 2 дні праходзілі фінальныя спаборніцтвы 19-га чэмпіянату Рэспублікі Беларусь сярод мужчынскіх каманд па пляжным футболе. За бяспеку разам. Да 110годдзя беларускай міліцыі Міністэрства ўнутраных спраў запусціла марафон ідэалагічных мерапрыемстваў з канцэртамі і лакацыямі. Пра найбольш яркія моманты акцыі ў Маладзешне ў нашым наступным рэпартажы. Плошча ля Палаца культуры мінулую пятніцу была запоўнена шматлікімі лакацыямі. І тыя, хто завітаў сюды, не прагадалі. Кожны мог выбраць занятак па душы, паглядзець выступленні кінолагаў, паўдзельнічаць у конкурсах на веданне правіл дарожнага руху і атрымаць прызы, пасядзець за рулём сучаснай міліцэйскай тэхнікі і параўнаць яе з той, што была выстаўлена на рэтра-выставе. І гэта далёка не поўны пералік таго, што прапаноўвалі арганізатары наведвальнікам. Мы приехали из города Витебска, до бабушки гости, пришли на праздник. Нам здесь очень все нравится. Детям, конечно, батут в первую очередь нравится. Нравится много техники здесь интересной. Почаще бы такое мероприятие проводилось. Особенно, что это все же бесплатно для детей и полезно. Много интересной информации, да, познавательной. Атрымаць пэўную дозу адрэналіну маглі і тыя з дзяцей і падлеткаў, ды дарослых таксама, хто вырашаў падняцца па пажарнай аўталесвіцы і скокнуць у так званы куб жыцця. Ад выратавальнікаў інструктаж і словы падтрымкі. Прыгнул с пожарной вышки в куб. Вначале казалось, что страшно, когда поднялся, не страшно вообще. Пра службу ў органах унутраных спраў, паступленне на адпаведныя факультэты можна было даведацца, як кажуць, з першых вуснаў, а яшчэ атрымаць шмат карыснай інфармацыі, у тым ліку і пра тое, як не стаць ахвярай кібермахляроў і не быць зацягнутымі ў злачынныя схемы і сеткі. Пасля спаборніцтва і гульняў многія вырашалі падсілкавацца салдацкай кашай, а затым зноў на пляцоўкі. У нас люди подходят разных возрастов, и маленькие детки, которые вот еще недавно научились совсем разговаривать, и взрослые люди, их родители, даже бабушки с дедушками участвуют в наших играх. Игры вполне понятные для любого возраста, интересно, можно посоревноваться друг с другом, можно поиграть самостоятельно, можно даже со мной поиграть. Я тоже предлагаю, если кому-то нужно составить компанию, я с удовольствием тоже составлю компанию для проведения какой-нибудь такой игры. Удзельнікі мерапрыемства на чале з першым намеснікам міністра ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь, начальнікам міліцыі і грамадскай бяспекі Юрыем Назаранка ушанавалі хвілінай маўчання памяць усіх тых, хто загінуў у гады Вялікай Айчыннай вайны, усклалі вянок і кветкі да помніка воінам-вызваліцелям горада. Дзяржаўныя ведамасныя ўзнагароды атрымалі тыя з супрацоўнікаў міліцыі, хто дасягнуў высокіх вынікаў у працы, у чыім жыцці і сёння знаходзіцца месца подзвігу. Служба ў органах унутраных спраў – гэта нялёгкая работа, а вось задачы перад супрацоўнікамі міліцыі застаюцца тыя ж, што і 110 год таму. Абарона закона, барацьба са злачыннасцю ва ўсіх яе праявах, бяспека грамадзян і дзяржавы. В дальнейшем данные марафоны будут проходить более чем в 20 городах Республики Беларусь. Надеемся на тесное взаимодействие наших граждан и активное участие в наших локациях. Апошні пункт праграмы акцыі – канцэрт у вялікай зале Палаца культуры. А на пачатку апладысментамі прывіталі гледачы старшага інспектара вілейскага РАУС Вадзіма Язвінскага, чыё імя занесена ў кнігу гонару Міністэрства ўнутраных спраў. Маладзечна перадае эстафету марафона ідэалагічных мерапрыемстваў «110 лет в едином строю» іншым гарадам Беларусі. Алла Маркелова, Дмітрий Пятёнок, МКТБ. Уборка перасягнула экватар. У Маладзешынскім раёне ўжо убрана больш чым палавіна плошчаў зерневых і зернебабовых культур. Дзяржзаказ па продажу харчовага ячменю дзяржаве выкананы поўнасцю. Цяпер гаспадаркі адвозяць на камбінат хлебапрадуктаў пшаніцу.
Самая высокая ураджайнасць у гаспадарках філіял аграфірмы Лебедзева Рубмінскэнерга, Гарадзілава, а таксама у Маладзечанскай сортавыпрабавальнай станцыі. Час прыспешвае, сельчане звозяць з палёў салому і закладваюць ужо аснову будучага ураджаю азімага рапса. Гэту культуру па агратэхнічных тэхналогіях неабходна пасеяць да 20 жніўня. На палях раёна працуюць 60 камбайнаў. Зранку да вечара сяляне шчыруюць на палях. У гаспадарках ушаноўваюць вадзіцеляў і камбайнераў, якія намалацілі і перавезлі з палёў па 1000 і больш тонн ураджаю сёлетняга года. Ліквідацыя наступстваў. На мінулым тыдні шквалісты вецер і навальніца прыбавілі шмат работы і жыхарам прыватных сядзіб і многім службам і падраздзяленням. У раёне, па інфармацыі, на 7 жніўня было пашкоджана 17 пабудоў, 12 населеных пунктаў і 4 малочна-таварныя фермы засталіся без электрычнасці. На ліквідацыю наступстваў урагану ў першыя суткі 17 раз выязджалі супрацоўнікі Маладзечанскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях. Усе пад'езды да фермаў і населеных пунктаў былі забяспечаны на працягу сутак. Працавалі таксама прадстаўнікі энергетычнай сферы, лясной гаспадаркі, камунальных службаў, прадпрыемстваў і арганізацый. Яшчэ да пачатку працоўнага дня ў мінулую пятніцу пачаліся работы па навядзенню парадку на вуліцах і ў парку, на дарогах. Сёння вывозяцца з тэрыторыі паламаныя ветрам дрэвы і галлё. Мяч на полі. На гарадскім стадыёне ў парку Перамогі 2 дні праходзілі фінальныя спаборніцтвы 19-га чэмпіянату Рэспублікі Беларусь сярод мужчынскіх каманд па пляжным футболе. Тэму працягне наш корэспандэнт. Стадыён для пляжнага футболу быў пабудаваны ў нашым горадзе больш чым 10 год таму. Сёлета маладзечанская каманда «Металлург» упершыню дэбютавала ў рэспубліканскім чэмпіянаце вышэйшай лігі. Чацвёрты тур і суперфінал былі падзелены на 2 этапы. Спачатку каманды сыгралі па кругавой сістэме, затым 4 лепшыя сышліся ў паўфіналах і фінале. Астатнія разыгралі месцы з 5 па 7. Першым сапернікам маладзечанскіх спартсменаў сталі футбалісты з Гродна. Нашы землякі прымусілі пахвалявацца гасцей. «Металлург» прайграў з мінімальным лікам 5-7. Мы владели мячом, хорошо играли, реализовали свои моменты, в том числе я реализовал кучу моментов. Команде просто нету, все сражались, все бились. Я доволен игрой команды. У суботу маладзечанскія спартсмены сустракаліся таксама і з камандай Кіраўска з Магілёўскай вобласці. Металлургі выйгралі з лікам 10-6 і ў больш-менш прыўзнятым настроі адправіліся рыхтавацца да чарговых сустрэч на наступны дзень. У нядзелю «Фартуна» пры моцнай падтрымцы балельшчыкаў усміхнулася нашым землякам. Яны выйгралі ў Гродна «Абл спорту» і перамаглі саперніку з Магілёўшчыны. У выніку маладзечанскі «Металлург» заняў 5-е месца ў турнірнай табліцы сярод мужчынскіх каманд вышэйшай лігі. Вынік для дэбютантаў вельмі нядрэнны, калі ўлічыць, што каманда была створана ўсяго менш чым паўгода таму. Для многих ребят, которые здесь сейчас на площадке, они впервые вообще увидели в этом году, что такое пляжный футбол, что такое игра на песке. И, естественно, им сложно перестроиться, потому что в пляжном футболе многие элементы кардинально на 180 градусов противоположны тем действиям, которые надо делать в большом футболе. В основном это все воспитанники Молодеченской Дюш-4. Вот. Они все из большого футбола, все талантливые, вот, и самое главное, молодые. То есть у этой команды есть будущее, потому что мы изначально ставили себе задачу именно молодежь готовить для развития футбола. Матчы по пляжным футболе комментировал легендарный Владимир Новицкий. Чемпионами Беларуси 2026 года стали спортсмены из Витебского Юркаса, Серебро-Щучинцев с Гродзенской области и на 3-м месте команда из Могилева. Гости и судьи отзначали належную организацию спаборніцтва ў Маладзечні. Юные выхованцы ДЮСШ футбольный клуб «Молодежь» 2018 не только подавали мячи спортсменам, але и уважливо сочили за гульней. Я занимаюсь по футболам более 5 лет. Занимаюсь на Дюш-4 в нашей школе. Сегодня пришел на этот футбол помочь ребятам подавать мячи и что еще? Ну и посмотреть, как наша команда борется за место в турнирной таблице.
Каманды раз'ехаліся, але ненадоўга. 22 і 23 жніўня на нашым стадыёне адбудзецца розыгрыш Кубка Беларусі, які стане заключным акордам сёлетняга сезону па пляжным футболе. Алла Маркелова, Дмітрий Пяцёнак, МКТБ. Надвор'е перыядычна прыносіць шмат непрыемных метамарфозаў. Спачатку фіксаваліся тэмпературныя рэкорды гарачыні, затым на мінулым тыдні рэгіён накрыла начная навальніца са шквалістым ветрам. Супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі нагадваюць вадзіцелям пра асаблівую ўвагу на дарогах, калі сіноптыкі аб'яўляюць аранжавы ці чырвоны ўзровень небяспекі. У гэты час па магчымасці пажадана адмовіцца ад паездак. Калі абставіны патрабуюць іншага, то аўтамабіль патрэбна ставіць у цень. Не пакідаць дзяцей і жывёл у зачыненым салоне нават на пару хвілін. Таксама вартавыя дарог рэкамендуюць захоўваць хуткасны рэжым, быць уважлівымі на паваротах і пры пад'ездзе да пешаходных пераходаў. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Instagram, Threads, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.